дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Янка, а давай гулять у поход. Ух ты, давай. Уявим, что мы с тобой у лесе. Ага, вокруг дрэвы растут, и мотыли летают. И мы идем с тобой и спеваем походную песенку. Это якую? А вот такую. Поле на воду, зеленый лужок. Подхопливай. Кольки у свете, шляхов и дорог. Ты сябрам ласкаво соненька святи, пожадай нам вечер весело исти. Весело, весело, весело исти. И полянку добрую поможи знайти. Стоп! Привал! Чому? Бо мы на месте. Уяви, что мы на полянце. Ага, уявила. Пригоженько тут. А вось ніби пянёчак. Скок. І ми складем на ім свої речі. Пянёк? А где, покажи. Ну вось. Ён уяўны. Ну добра. Только мы на ім нічога складваць не будем. Чаму? Бо у мяне іншыя планы. Якія? Только ты повинна пообещать, что никому не расскажешь. Ой, добра. Нікому. Слово сябра? Слово сябра. Тады пачыснем лапы у гонар дамовы. І ўсё сакрэтна. Хто дамову не стрымае, той сяброўства парушае. Ну цяпер кажы, што ты прыдумаў? мы распалим тут на гэтым уяўным пні вогнішча і будем смажыць маршмеллоу. Здорово я придумал, правда? Ой, здорово! Толькі можна было сказаць просто зяфіркі. Гэта одно і тое. Але маршмеллоу у лесе на полянцы больш цікава і загадкава. Ну добра, маршмеллоу дык маршмеллоу. Тым болей, што іх у нас няма. Чаму гэта? Вось я ўзяў. Гэта зусім іншая справа. Ой, люблю зяфіркі. Ох, шкада толькі, што падсмажыць іх па-сапраўднаму не атрымаецца. А вось атрымаецца, мы абавязкова іх падсмажым. Вось зараз складзем вогнішча і ўсё будзе. Ой, чакай, Цёма, давай удакладнім. Уяўнае вогнішча? Не, самае сапраўднае. У нас же поход, як же без вогнішча? А табе нешта не падабаецца? Усё, ты збіраешся раскласці вогнішча у нашым пакойчыку. І мне павінна гэта падабацца у каго заўгодна, спытай. Так, ты абяцала нікому не казаць, забылася? Але ж я не думала, што ты збіраешся агонь распальваць. Хто дамову не стрымае, той сяброўства парушае, памятаеш? Ты памятаю, я памятаю, але так нельга. Ты будешь аккуратненько, я нават вядзерца воды возьму, подсмажем хутченька маршмеллоу и зальем огонь. А раптам ён так зоймецца, што мы не зможам яго патушыць. Гэта ж пажар атрымаецца. Не бойся, ўсё под контролем. Я побег за дровами и за палками. А ты глядзі, нікому не прагаварыся. Цёма, не трэба запалак. Трэба, Янка, трэба. Ну вось, ну што мне рабіць, сябры? Вы ж ведаеце, што дома нельга вогнішча распальваць, правда? І я ведаю, але як спыніць Цёму, калі нікому расказваць нельга? Мяне ён не слухае. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, Яночка. Привитание, дядуля Добродей. А что такое? Чему ты такая сумная? Бо я вельмі хвалююся. За чаго? Ой, не могу сказать, бо слово дала одному сябру. Не могу сказать, якому. Всё. Ага, зразумела. Ты не хочаш парушыць абяцанне, але вельмі турбуешся за таго, што задумаў гэты загадкавы сябар, так? Ага. Тады скажы мне вось што. Гэты ваш сакрэт небяспечны? Пагражае камусьці? Вельмі небяспечны і яшчэ як пагражае усім нам. Тады ні ў якім разе нельга дапусціць, каб гэты сябар зрабіў тое, што запланаваў. Але ён
сапраўдны сябар ніколі не дазволіць, каб здарылася бяда. Ён заўсёды думае пра бяспеку, бо это ж не жарты, разумееш? Разумею. Значит, я павінна ўсё ж не саступаць і не дазволіць рабіць дрэнна? Калі ты сапраўдны сябар, Сапраўдны? тады не сумнявайся, твой сябар абавязкова прызнае памылку і не стане крыўдзіцца. Думаеце? Ого, вядома. Ну, добра, так і зраблю. Ну, а я не буду вам перашкаджаць. Калі што, я побач. Добра, добра. Смялей, Яна! Ай, смялей, Яна. Смялей, я сапраўдны сябар. Ось, я ўсё прывёз. Дровы, запалкі ў мяне ў кішэнцы ляжаць. Зараз будзем разводзіць вогнішча. Не, Тёма, не будем. Не зразумеў, чаму гэта? Мы ж дамовіліся. Я абяцала не выдаваць сябе, і я слова стрымала. А пра вогнішча дамовы не было. Я добра падумала і канчаткова зразумела. Не дазволю табе нарабіць бяды. Не будзе ніякага вогнішча ў пакойчыку ні за што. О, Яна, а як же тады маршмеллоу? Можем попросіць дарослых запячы нам іх у духоўцы. І ўсё. Сапраўды, так таксама можна. І не трэба ніякага вогнішча развозіць. Я і сам, пакуль за дровамі бегаў, падумаў, што гэта вялікая рызыка. Ой, правильно! Як я рада, што ты сам гэта зразумеў. Значыць, ты на мяне не крыўдзішся. Не, я нават удзячны, што ты не дазволіла мне распаліць агонь. Дякуй табе. Калі ласка. Ой, усё, як казаў наш дзядуля. А хто нам запячэ зяфіркі? Дзядулю добрадзея папросім. Здорово. А вы, сябры, пакуль мульцік паглядзіце. Ага, дзядуля добрадзей, дапамажыце нам! Ай, ну і смачна гэта маршмеллоу. Ага. Ой, дзякуй вам, дзядуля добрадзей. Асабліва за тое, што навучылі, што значыць сапраўднае сяброўства. Калі ласка. Чаго вы там шэпчацеся? Я болей дваіх гавораць услых. Ну, все, прабач, Тёма, прабач. Мы более не будем? Не будем. А зараз час развітвацца. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Вочки закрываются, сны казки починаются. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.